Ёсць просты тэст на імперскасць. Скажыце расійскаму публічнаму дзеячу, блогеру ці чыноўніку слова «Беларусь». З верагоднасцю ў 90% у суразмоўцы пачнецца востры прыступ лінгвістычнага свербу. І вы пачуеце класічнае. Па-руску правільна Беларусія. Краіны з такой назвай няма, на мапе ўжо больш за 30 гадоў. Яе няма ў Канстытуцыі і нават у афіцыйным расійскім класіфікатары. Але літара А і мяккі знак у назве суседняй дзяржавы дагэтуль успрымаецца суседзямі як асабістая крыўда. Адным з самых яскравых адэптаў моўнага рэваншызму застаецца расійскі дызайнер і блогер Артемій Лебедзеў. Чалавек, які любіць паўтараць пра сімпатыю да Беларусі, кпіць з нашай мовы за адсутнасць комплексаў і пасылае лаянкай кожнага, хто просіць пісаць «беларус» праз А. Маўляў, як абаронца нормы ён не гатовы калечыць родную мову дзеля суседа. У гэтай логіцы выдатна ўсё. Імперская пыха тут выдаецца за лінгвістычную дасведчанасць, а элементарная павага да суверэнітэту абвяшчаецца псаваннем расійскай мовы. І гэта не выпадковасць, а дыягназ. Уладзімір Пуцін у сваіх афіцыйных указах, як з касманаўткай Марынай Васілеўскай, дэманстратыўна ўжывае грамадзянка Рэспублікі Беларусія, ігнаруючы як дыпламатычны этыкет, так і міжнароднае права. Жырыноўскі гадамі марыў пра 6 губерняў, а прапагандысты, Салаўёў, Кіясаянды і іншыя пасля 20-го года адкрыта кляймяць беларушчыну здрадай. Каланіяльны позірк доўга быў дэфолтным і для расійскай апазіцыі. Можна згадаць, як у пачатку 2010-х Алексей Навальны ў сваім блогу гэтак жа паблажліва кпіў з беларускага фанетычнага правапісу. У падобным заўважны і іншыя лібералы, якія пасля зрабіліся сябрамі беларусаў. Васіль Уткін і Александр Няўзораў. Пазней іх погляды істотна эвалюцыянавалі да шчырай падтрымкі беларусаў у 2020 годзе. Але той ранні эпізод застаецца яскравым прыкладам агульнай інерцыі мыслення. Пакуль цывілізаваны свет пазбаўляецца ад імперскага мінулага, Германія афіцыйна перайшла ад Вайсрусланд да Беларус, у Францыі адмаўляецца ад Беларусі, а Вікіпедыя выправіла назву галоўнага артыкула «Масква ж працягвае весці бой за савецкі анахранізм». Здаецца, з такімі выказваннямі стаіць нешта большае, чым звычайна хамства і, мабыць, невыхаванасць. Зараз будзем разбірацца з адмыслоўцам, усё як мы любім. І вось што цікава, дапаможа нам у гэтым прафесар, амерыканскі даследнік моўных паводзінаў беларусаў Курт Вулхайзер. Курт, вітаем вас. Добрый день. Вельмі прыемна і цікава вас бачыць. Што такое моўныя паводзіны беларусаў? Увогуле, што такое моўныя паводзіны з пункту гледжання лінгвістыкі, мабыць, сацыялогіі, чагосьці-небудзь яшчэ. І чым моўныя паводзіны беларусаў адрозніваюцца, напрыклад, ад моўных паводзінаў іншых краін? Ну, это моўныя практыкі, можна сказаць, людзей, у якіх сітуацыях выкарыстоўваюць якія мовы ці варыянты мовы. Вось. Беларускі выпадак вельмі цікавы тым, што сапраўды, я б сказаў, большасць беларусаў лічыць беларускую сваёй нацыянальнай мовай, але толькі параўнальна маленькі адсотак стала карыстаецца ёю. Таму гэта вельмі цікавы выпадак. Я шмат гадоў сачу за гэтай з'явай, і яшчэ мяне цікавіць перспектывы адраджэння мовы, распаўсюджання мовы сярод беларусаў і небеларусаў. Гэта таксама цікавы момант. Беларуская мова як замежная. Так, гэта сапраўды цікава, але яшчэ ёсць такі кейс у нашым сюжэце да гэтай тэмы сённяшняга нашага эфіра пра то, як замежнікі, а галоўныя суседзі ставяцца да мовы свайго суседа. Зараз гэта мы пра расейцаў, якія кажуць, што Беларусь гэта не так пішацца, не так кажацца, і яны лепей ведаюць пра тое, як трэба выкарыстоўваць беларускую мову. Гэта праблема такой невыхаванасці і нейкага хамства, ці, мабыць, аднаго чалавека, напрыклад, таго ж Артемія Лебедзева. Ці гэта ўсё ж такі агульная нейкая расійская традыцыя, імперская традыцыя, мабыць, традыцыя вялікага суседа? Так, это такое стаўленне да беларускай мовы мае свае карані менавіта ў імперскім мінулым. І гэтыя
ну, гэта стаўленне, мне здаецца, вельмі распаўсюджанае сярод расейцаў, хаця ёсць і расейцы, якія вельмі добра ставяцца да беларускай мовы, нават ёсць тыя, якія вывучаюць яе, лічаць яе вельмі мілагучнай, цікавай. Так што гэта далёка не ўсе расейцы, але, на жаль, ну, ёсць Ёсць такія асаблівыя асобы. А як вы прыйшлі да беларускай мовы? Калі гэта было, дзе, навошта? Ну, это доўгая гісторыя, але у 80-е гады я вывучаў спачатку расейскую мову, тады лічыў, што трэба, я спачатку думаў, што можа пайду дыпламатычны корпус, вырашыў, што трэба ведаць расейскую мову, а потым вучуся ў аспірантуры, пачаў вывучаць гісторыю, потым я вырашыў, што ўсё ж такі мовазнаўства мяне больш цікавіць, чым дыпламатыя, таму змяніў напрамак, і пачаў вывучаць гісторыю усходнеславянскіх моў і яшчэ гісторыю кнігадрукавання у усходніх славянаў, даведаўся пра Скарыну, пра ягоную Біблію. І мне стала вельмі цікава, бо нам нічога не расказвалі пра старажытна-беларускую мову на занятках па гісторыі усходнеславянскіх моў. Так што такім чынам праз Скарыну, можна сказаць, я і даведаўся пра статут Вялікае княства Літоўскае на старабеларускай мове. Усё гэта было вельмі цікава. Потым, гэта ўжо другая палова 80-х гадоў, я даведаўся пра узнікнення нацыянальнага руху у савецкай Беларусі, нацыянальны фронт, такім чынам вырашыў, трэба вывучаць сучасную беларускую мову. Вы казалі, што беларусы зараз называюць, шмат беларусаў, большая частка называюць беларускую мову сваёй роднай, але не карыстаюцца ёй. Як вы можаце зараз, як чалавек, які вывучае моўныя паводзіны беларусаў, ацэніць сітуацыю з беларускай мовы, яе стан у Беларусі? Гэта стагнацыя, гэта нейкае асаблівае уразлівае становішча, ці, мабыць, нешта больш складанае? Ці ёсць перспектыва гэтай мовай карыстацца, зрабіць ее агульнанацыянальнай, дзяржаўнай, ці калі размаўляе не самы вялікі адсотак людзей, гэта немагчыма? Мне здаецца, што ўсё ж такі надзея ёсць. Вядома ж, цяперашняя сітуацыя у Беларусі не вельмі спрыяльная для мовы, бо якраз палітыка дзяржавы вельмі моцна ўплывае. Але, мне здаецца, стаўленне беларусу да сваёй мовы, мне здаецца, змянілася за апошнія гады, і цяпер гэта, вядома ж, складаная сітуацыя, паколькі, як я ўжо казаў, дзяржава не зацікаўлена ў распаўсюджанні беларускай мовы, але калі будзе такі ўрад, які... Не дзяржава, а ўрад. Ўрад, скажем так. Улады не зацікаўлены зараз. Тады, мне здаецца, ёсць перспектывы, бо яшчэ былі ўсе гэтыя грамадскія ініцыятывы, бясплатныя курсы беларускай мовы, мова на нова. Калі б дзяржава падтрымлівала такія ініцыятывы, гэта
было б яшчэ лепей. Пакуль яны толькі робяць выгляд. А вось мы ведаем, што вы шмат даследавалі такі феномен, як новыя беларускамоўныя. То бок гэта людзі, якія раней размаўлялі па-расейску, напрыклад, і раптам знянацку яны перайшлі на беларускую мову. Што гэта за людзі? Што паўплывала на такі пераход? І навошта? Так, вось я пачаў вывучаць эту з'яву яшчэ у 13-м годзе, вось праводзіў фокус-групы у Мінску, у іншых гарадах, у Гомелі. Вось. І мяне было цікава, ну, чаму людзі пераходзяць з расійскай мовы на беларускую. Ну, тады, ну, многія казалі, што, ну, гэта ўсё ж такі моя родная мова, трэба уратаваць родную мову. Ну, і потым я вярнуўся ў Беларусь у 19-м годзе, зноў праводзіў фокус-групы. Вось, і, ну так, такі матывацыі. Ну, ёсць розныя там варыянты, але у большасці гэта людзі, ну, людзі казалі, што проста усведамлялі, што гэта наша нацыянальная мова. І, ну, вельмі часта бывала, што людзі, скажам, ездзілі за мяжу, і, ну, асабліва калі ва ўкраіну ці ў Літву, і бачылі, ну, які статус у нацыянальнай мовы ў гэтых краінах, і гэта неяк паўплывала таксама на вырашэнне перайсці на беларускую мову. Дарэчы, цікава, што ось украінцы, нашы суседзі, яны якраз у 14-м годзе пачалі актыўней выкарыстоўваць украінскую мову. Пасля ў 21-м у іх была моўная рэформа, уся дзяржаўная СМІ сталі працаваць на беларускай. У 22-м на украінскай. Зразумела, у 22-м усе вялікай часткай перайшлі на украінскую мову. Мне падаецца асабіста, што гэта паўплывала і на беларусаў, што беларуская павінна быць асноўнай у выкарыстанні, каб іншыя суседзі не прыйшлі. Дарэчы, калі ўявіць, так, напрыклад, што заўтра зменіцца моўная палітыка ў Беларусі, вось увогуле, на 100%. Што трэба было б зрабіць, каб у наступнай, ну, скажем так, прыкладна 5-10 гадоў атрымалася адрадзіць беларускую мову ў Беларусі? Якія моўныя курсы? Што ў школах, у садках дзіцячых, у установах дзяржаўных? Ну, безумоўна, сістэма адукацыі вельмі важная для адраджэння мовы, для рэвіталізацыі, такі тэрмін у сацыялінгвістыцы. Але, ну, як Джошуа Фішман, вядомы амерыканскі сацыялінгвіст, казаў, школа гэта недастаткова, каб адрадзіць мову. Бо, ну, атрымаецца такая сітуацыя, як у Ірландыі, дзе, ну, усе вывучаюць эту мову, але ніхто не ўжывае яе. Амаль ніхто не карыстаецца ёю, ну, штодзённа, скажам так. Вось. Ну, вядома ж, каб, ну, на дзяржаўным узроўні, каб гэта была що ж такі мова краіны і дзяржавы. Ну, так, мова, скажем, парламента. Ну, а ці дастаткова это? Вось калі, напрыклад, я там маці, і я заўсёды па-расейску буду размаўляць са сваім дзіцём. Гэта дзіцё, ну, толькі расейскую чуе, і некалі чуе ў нейкіх там дзяржаўных установах, у школе, мабыць, у садку, у дзіцячым садку. Ці гэтага дастаткова, каб ён стаў, ну, хаця б білінгвам і беларускую ўспрымаў як асноўную? Ці патрэбна, каб усе вось гэтыя заклады, усе установы ад садочка да крамы былі беларускамоўныя? Вось наколькі вялікі адсотак павінны ўплываць на чалавека? Ну, мне здаецца, яшчэ, ну, калі гэта толькі на дзяржаўным узроўні, то атрымаецца нешта як ва ўсходняй Украіне. Вось, значыць, у афіцыйных сітуацыях карыстаюцца нацыянальнай мовай, але, ну, дома,
на вулиці збольшага размаўляюць па-расейску, так? Ну, цяпер ужо у выніку вайны вось крыху іншая сітуацыя, ну, прынамсі, у тых тэрыторыях, якія яшчэ знаходзяцца пад Кіевам, але мне здаецца, таксама трэба, ну, патрэбны розныя ініцыятывы у культурным жыцці, скажем, ну, каб, ну, папулярызацыі мовы. У рэкламе, у фестывалях, у музыцы. Так. А колькі часу патрэбна, каб цалкам перайсці на беларускую мову для дзяржавы? Для дзяржавы? Складана сказаць. Я думаю, што павінна быць, ну, пераходны перыяд, які можа 10-15 гадоў. Але, ну, бо гэта не за один год. Ось няма дакладных там ось адпаведнікаў у іншых краінах. Ну, ёсць пэўныя цікавыя выпадкі, там, ну, напрыклад, у Гішпаніі, у розных рэгіёнах, там пасля смерці Франка, то 74-й год. Ну так, пачалі вось прасоўваць і каталонскую мову, і галісійскую, баскую мову. Вось, і там ёсць пэўныя дасягненні. Ну, у каталонцаў, ну, заўсёды даволі моцная пазіцыя была, паколькі там гарадская буржуазія заўсёды размаўляла па-каталонску, так што крыху іншая сітуацыя, але у Галісіі, там на паўночна-захадзе Гішпаніі, там сітуацыя бліжэйшая да беларускай, а, ну, за гэты час, вось цяпер ужо з'явілася новае пакаленне, якое свабодна размаўляе па-галісійску. Такая размова, але, на жаль, няма часу ў нас. Караценька, ваше улюбёнае беларускае слово? Памяркоўнасць. Цікава. Дзякуй вялікі. Пра беларускую мову мы размаўлялі з прафесарам, амерыканскім даследнікам моўных паводзінаў беларусаў Куртам Вулхайзерам.